Могилёўскія міліцыянеры ў лідарах па службовай дзейнасці. Аб гэтым нашым журналістам расказаў намеснік міністра ўнутраных спраў Юрый Караеў. Ён падкрэсліў, Магілёўшчына адна з абласцей, дзе давер насельніцтва да міліцыянераў расце. А яшчэ ведамства чакаюць рэформы, якія раскажа Наталія Ілініч. Подставы, поводле яких у Министерстве внутренних справ Беларуси летошнюю деятельность Могилевской милиции лечат поспяховой, больше им важкие. Если смотреть по основным показателям, то по службам участковых, по службам уголовного розыска, БЭП, в первых, вторых местах, если так вот сравнивать по показателям. И в таком важном для МВД показателе, как доверие населения органам внутренних дел, во всех показателях Могилевская милиция опять-таки в лидерах. Наталья Ильинич, Виталий Вопсиу, новин регион.